Добрый дзень, шановныя! Я рада вітаць вас у нашай утульнай бібліятэцы. Бібліятэка – гэта месца, дзе ў чалавека адпачывае душа, дзе яго сустрэнуць з шчырым сэрцам, выслухаюць і дадуць каштоўную параду. Бібліятэка – гэта культурны і асветніцкі цэнтр, ключ да ведаў, скарб краіны. У бібліятэцы для вас заўсёды ёсць шмат цікавых кніг, а таксама часопісаў і газет з самымі актуальнымі навінамі. Тут дапамогуць выбраць патрэбную для вас кнігу, зробяць інфармацыйны агляд, кніг, якія цікавяць наведвальніка і маюцца ў бібліятэцы. Калі вам патрэбна зрабіць занатоўванне матэрыяла альбо дэкламацыі, то мы дапаможам і знойдзем інфармацыю на прасторах інтэрнэт альбо ў перыёдыцы і зробім копію на камерцыйнай аснове. У нашай бібліятэцы праходзіць шмат цікавых мерапрыемстваў для самых розных катэгорый насельніцтва. У нас можна сустрэць новых сяброў, спазнаць шмат цікавага і пазнавальнага. Кожная сустрэча незабыўная, бо мы заўсёды рады нашым чытачам. Кніга заўсёды лічылася скарбам, лепшай у свеце крынічкай святла, самым надзейным дарадцам і сябрам, самай глыбокай скарбонкай цяпла. Кнігу дарылі на дзень нараджэння, кнігу пад елачку клаў Дзед Мароз, кнігу ўспрымалі як маці вучэння. Іншага погляду час не прынёс, іншага светачу люд не прыдумаў, большага скарбу намацаць не змог. Мабыць, наўмысна спачатку задумаў гэткі падмурак вялікі наш Бог. Хай у сучаснасці новыя звычкі, крышку змянілася хуткасць жыцця, але нястомна трымаюць палічкі кнігі як лепшыя лекі быцця. Сёння жадаю я ўсім вам параіць, кожнае свята адно аднаму шчыра дарыце на добрую памяць кнігі, яны высачэнне ўсяму. Мы запрашаем наведаць нашу бібліятэку па адрасу: Рэспубліка Беларусь, Брэсцкая вобласць, Ганцавіцкі раён, аграгарадок Раздзялавічы, вуліца Савецкая, дом 68А.